Думаю, все ценности, которые были в 2020 году, моральные, все-таки для меня это больше моральная революция, и они все-таки остались. Мало стали внутри Беларуси говорить про политику и по понятным причинам бояться. Но ценности, которые были, так и остались, да, за которые мы боремся. Прага да перамен, непрымальнасць расійскай агрэсіі супраць Украіны, да, потому что людзі нават у тых умовах, мы памятаем, 23 годзе змагались і рэйкавыя партызаны і, ну, мы-то замежжа, конечно, можем больше актыўна быць, да. Вось, это яднае. Вера, напэўна, веру, що мы пераможам. Надежда, надежда на светлое будущее. То, что мы сможем, мы сможем. Это не вопрос, это утверждение. Это, пэўна, беларуская ідэнтычнасць, тое, што беларусы знесуць у сабе, то, што датычыць культуры, традыцый, таксама нашай мовы. Я ўпэўнены, што гэта тое, што нас магло б аб'ядноўваць, незалежна ад таго, дзе беларусы знаходзяцца, ў Беларусі ці не ў Беларусі. В принципе, у нас ничего не закончилось. Наша борьба продолжается, и это то, что нас объединяет. Несмотря на то, что белорусам внутри страны, мягко говоря, заткнули рты, мы продолжаем. Мы, как белорусы, которые могут говорить на международное сообщество, на международной арене, можем сказать то, что не могут сказать белорусы внутри страны. Насамрэч шмат рэчэй аб'ядноўвае як іх людзей, што зараз знаходзяцца ў Беларусі, як і ў міграцыі. Гэта нашыя традыцыі, нашая мова, это ўсё нас аб'ядноўвае, і мы павінны толькі пасіліваць гэты звязок унутрашні, гэтую сувязь. Я лічу, што нас павінна аб'ядноўваць усё, што мы робім, усё, о чым мы марым. Это ўсё нас збліжае як, ну, адзін народ, і мы маем спульныя мэты. І спадзяюся, што ў нейкі час мы ўсё ж такі дасягнем сваіх мэтаў. Внутри Беларуси это в любом случае надежда, это надежда на светлое будущее. Люди видят в любом случае, что в Европе и во всем мире, в принципе, происходит, какие протесты, как весь цивилизованный мир работает во благо будущего, во благо демократии. Снаружи люди за территорией Беларуси — это объединение белорусской диаспоры, это совместные те же митинги, это помощь друг другу и та же надежда в любом случае на светлое будущее. Мне здаецца, найлепшае, што можа аб'яднаць вялікую рознасць людзей, гэта адзіны вораг. У нас іх два, канешне. Адзін у Крымлі, адзін у Менску. Ну, здаецца, гэта найбольш аб'ядноўваючая рэч.